прайшло гэтыя, скажем, 15, 16, 18 гадоў, і цяпер ужо па некаторых падліках, па некаторых звестках нават каля 15 тысячаў беларусаў можа пражываць у Кракаве і на ваколіцах. Я Зміцер, кракаўскі беларус. Я не прафесійны экскурсавод, таму я заўсёды, калі пачынаю вандроўку, кажу людзям, што гэта будзе аматарская вандроўка. Мы спыніліся каля родавага музея чартарыйскіх. Калі прыгледзецца, убачым вось пагоню на барэльефе над аркай і таксама ў вітражах. Гэта родавы герб сям'і чартарыйскіх, знакамітага велікакняжацкага роду. Музей лічыцца адным з самых такіх вядомых, самых знакавых музеяў у Кракаве. І акрамя вось гэтых знакамітых экспанатаў, як карціна Леанарда да Вінчы ці Рэмбранта, тут таксама ёсць вельмі шмат экспанатаў, якія звязаныя з беларускай гісторыяй. Тут ёсць слуцкі пояс, тут ёсць харугвы вялікае княства літоўскага з пагоняй. Дарэчы, вось, калі хтосьці прыязджае ў Кракаў, можа звярнуць увагу вось на гэтыя кракаўскія бублікі, так званыя, якія называюцца абважанкі. Гэта мясцовая ежа, якая існуе ўжо з 14 стагоддзя паводле гістарычных звестках. На рынку кракаўскім знаходзіліся пекарні, дзе кракавяне маглі набыць сабе такі вось абважанак. І можна сказаць, што гэта ўжо з 14 стагоддзя існаваў такі кракаўскі фастфуд. Ну і вось праз некаторы час нам прапанавалі паўдзельнічаць у фестывалі экскурсаводаў, які ва ўсім свеце праходзіў. Ну і неяк так атрымалася, што гэта прапанавалі мне і яшчэ адной дзяўчыне польцы, каб вось правесці такую вандроўку па Кракаве, па беларускіх месцах Кракава. Добра, што тады ўжо такая мапка больш-менш з такіх месцаў існавала. І мы склалі гэтае месца ў маршрут, і ў той час, у 2017 годзе, правялі вось першую такую вандроўку на дзвюх мовах, па-беларуску і па-польску. Праз нейкі час мы пазнаёміліся з людзьмі, якія былі чальцамі беларускага таварыства ў Кракаве. Ну і неяк так вось усё гэта закруцілася. Мы таксама пачалі удзельнічаць у беларускім жыцці ў Кракаве, арганізоўвалі розныя мерапрыемствы, беларускія дні ў Кракаве, сустрэчы з беларускімі гісторыкамі, сацыёлагамі, педагогамі, выкладчыкамі. Вось мы спыніліся зараз каля Кракаўскай акадэміі ведаў. Гэта інстытуцыя, якая ўтварылася ў 1872 годзе на аснове кракаўскага навуковага таварыства. І вось гэта, можна сказаць, штосьці кшталту акадэміі навук. І вось пры гэтай акадэміі навук з самага пачатку адразу працавалі некалькі выхадцаў з беларускіх земляў. Першым з іх быў Адам Кіркор, які быў вядомым археолагам, публіцыстам. Дарэчы, ён тут у Кракаве і скончыў свой зямны шлях і пахаваны на кракаўскіх ракавіцкіх могілках. Таксама тут працаваў Зыгмунд Рублеўскі, ён з гародні паходзіў і быў фізікам, зрабіў некалькі вынаходніцтваў значных вельмі. У тым ліку вынайшаў вадкі кісларод. Палякі лічаць яго выбітным навукоўцам. Ён тут нават у пантэоне знакамітых палякаў пахаваны. Вось. Таксама тут працаваў Александр Ельскі, якога лічаць бацькам беларусістыкі. Хоць ён большасць сваіх працаў напісаў на польскай мове, але цудоўна валодаў беларускай мовай, пераклаў на беларускую мову кавалак пана Тадэвуша Адама Міцкевіча. Гэта рынкавая плошча Кракава, самае сэрца Кракава, можна сказаць. Калі агледзімся навокал, тут заўсёды нешта адбываецца, заўсёды шмат людзей. Мы спыніліся каля сімвалічнага месца. Лічыцца, што менавіта тут у 1794 годзе, 24 сакавіка, Тадэвуш Касцюшка прысягнуў на вернасць жыхарам Рэчы Паспалітай, паабяцаў абараняць незалежнасць, непадзельнасць гэтай дзяржавы. І вось менавіта тут, у гэтым месцы, пачалося паўстанне знакамітае Тадэвуша Касцюшкі. Тут у Кракаве і ўвогуле нават на самім рынку вельмі шмат ёсць месцаў, якія нагадваюць нам пра гэтую падзею.
Вось тут літаральна насупраць знаходзіцца будынак, дзе быў штаб паўстанцаў. Таксама мы тут убачым і вуліцу Тадэвуша Касцюшкі, і помнік лідару паўстанцаў. Беларускіх месцаў у Кракаве вельмі шмат. Акрамя тых, што вось ляжаць на нашым маршруце двухгадзінным, якія звычайна людзям паказваюць, ёсць яшчэ іншыя месцы, якія знаходзяцца проста па-за маршрутам, і проста фізічна мы не можам туды трапіць. Таму можна прыехаць сюды на цэлыя выходныя і, скажем так, усе выходныя такія месцы наведваць, адкрываць для сябе. І абсалютна можа нават не хапіць часу на гэта. Дарэчы, у траўні будзем адзначаць чарговую гадавіну, гэта ўжо будзе 7 гадоў са дня першай вандроўкі. І з таго часу вось гэтыя вандроўкі праходзяць. Апошнім часам попыт на іх дастаткова вялікі, я б сказаў, там, што беларусы, калі прыязджаюць у Кракаў, ім цікава даведацца не толькі вось пра гісторыю Кракава, гэта вельмі цудоўны старажытны польскі горад прыгожы, але таксама беларускі кантэкст. Мы ведаем, што гісторыя Польшчы і Беларусі была вельмі блізка звязаная на працягу стагоддзяў. Ну і гэта літаральна паўплывала на тое, што тут ёсць шмат месцаў, звязаных з Беларусю, шмат беларускіх дзеячоў правялі частку свайго жыцця ў гэтым горадзе. Таксама тварылі тут, вялі сваю навуковую дзейнасць, выдавалі кніжкі, вучыліся. І я думаю, што мяне асабіста цешыць гэтая зацікаўленасць, цікавасць у гэтых падзеях, у гэтых месцах. Вось, і таму я з задавальненнем гэтыя вандроўкі для людзей праводжу. У 70-х годах Владзімір Караткевіч, наш славуты класік беларускай літаратуры, прыязджаў сюды ў Кракаў. І вось потым, калі ў яго спыталіся, якая прыгода, звязаная з Польшай, яму запомнілася больш за ўсё, то ён адпавёў такім чынам. Думаю, што прыгода звязаная якраз з Марыяцкім касцёлам у Кракаве. Я, заварожанай красой высокай вежы гэтай знакамітай святыні, узяў 4 бутэлькі гарэлкі і пайшоў вузкай і крутой лесвіцай да трубачоў, якія выконвалі штогадзіну гейнал. Ішоў вельмі доўга, страшэнна засопся. Многа разоў затрымліваўся і нават прысядаў на прыступках лесвіцы, у канцы канцоў валіўся ў цесненькі пакойчык трубачоў-гейнальнікаў. Пачаткова сустрэлі мяне з вялікім здзіўленнем, падазрэннем і абурэннем. Маўляў, якім гэта правам нейкі нахал асмеліўся ўварвацца ў іх абіцель. Аднак лёд вельмі хутка растаў, калі я сваёй моцна ламанай пальшчызнай сказаў, хто я і з якой мэтай да іх прыходжу. Думаю, што і мае бутэлькі адыгралі пазітыўную ролю. У канцы канцоў паміж намі запанавала сапраўды шчырая дружба, напоўненая даверам, дзякуючы чаму я нават паспрабаваў трубіць славуты кракаўскі гейнал. Не абышлося без дэкларацыяў аб вечнай дружбе, брудэршафтаў, абдымкаў і пацалункаў. Да сёння мне часта сніцца мой нештодзённы візіт, і калі яшчэ ўдасца мне калі-небудзь паехаць у Кракаў, дык абавязкова ізноў папаўзу на вежу Марыяцкага касцёла. Адтуль жа вельмі блізка да Бога, а гэта ж для творцы сапраўднае шчасце – пабыць паблізу да Ўсявышняга. Гэты прыгожы старажытны будынак – гэта калегіум Маюс, самы стары будынак Ягелонскага універсітэта ў Кракаве. І менавіта тут, вось у гэтым будынку, з 1504 года навучаўся наш першы друкар Францішак Скарына. Памятаем, што ў 16 стагоддзі, на пачатку 16 стагоддзя і раней у Вялікім княстве Літоўскім была такая праблема, што не было вялікай навучальнай установы, і таму студэнты, бацькі, маладых людзей у пошуках добрай адукацыі для сваіх дзяцей часта высылалі іх кудысьці за мяжу. І вось адным з такіх універсітэтаў быў Кракаўскі Ягелонскі універсітэт. Хацеў бы зачытаць, як вось падзея таго, што Францішак Скарына быў прыняты на навучанне, была зафіксаваная ў рэгістрацыйнай кнізе універсітэта. У рэктарства шаноўнага айца пана Яна Аміцына з Кракава, доктара мастацтва і кананічнага права, міласцю Бога і апостальскага прастола біскупа Лаўдзіцэнскага і суфрагана Кракаўскага, а таксама плебана святога Мікалая па-за сценамі Кракава, у зімны семестр у лета Гасподня 1504 наступныя асобы ўпісаны. Ідзе пералік асоб, і сярод іх Францыск, сын Лукі з Плоцка, 2 грошы. Гэтыя 2 грошы
сведчыць пра тое, якую суму заплацілі бацькі Скарыны за ягонае навучанне ў гэтым універсітэце. Акрамя Францішка Скарыны тут навучаўся і Сымон Будны. Калі казаць пра больш сучасныя часы, то гэта таксама і Алаіза Пашкевіч, паэтка наша пачатку 20-го стагоддзя, змагарка адраджэння беларускага. Запрашаю зайсці ў сярэдзіну, паглядзець на гэты прыгожы будынак. Сёння тут ужо вельмі рэдка праходзяць заняткі, часам здараецца. Яшчэ вось недавно на вандроўцы была студэнтка Ягелонскага універсітэту, яна пацвердзіла, што яна вучыцца на мастацтве і часам у іх тут праходзяць заняткі. Але ў цэлым гэты корпус большага таксама выконвае такую музеальную функцыю. І тут знаходзіцца музей, а таксама нейкія ганаровыя лекцыі тут адбываюцца. Вось там, дзе гэтыя дзверцы знаходзяцца, адтуль выходзяць такія фігуркі і робяць такое колца і заходзяць назад. Я ўзгадваў ужо пра друкарскія традыцыі горада Кракаў. Ужо ў 15 стагоддзі, у 16 тут актыўна выдаваліся кнігі. Мы ведаем, напрыклад, што кнігу Міколы Гусоўскага «Песня про зубра», менавіта ў Кракаве яна была выдадзеная. А калі мы перанясемся на некалькі стагоддзяў наперад, а менавіта ў 19 стагоддзе, то варта ўзгадаць, што вось менавіта вось у гэтым будынку на вуліцы Кананічая 9 была выдадзеная вельмі важная для нас усіх беларусаў кніга, збор вершаў Францішка Багушевіча «Дудка беларуская». Вось менавіта са станкоў у гэтым будынку, з друкарскіх станкоў у гэтым будынку паляцелі ў свет гэтыя знакамітыя словы «Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі». Знаходзячыся на рынкавай плошчы, мы як беларусы таксама не можам не спыніцца каля помніка Адаму Міцкевічу, нашаму знакамітаму земляку, знакамітаму паэту. Ён сам неаднаразова выказваўся з павагай да беларускай мовы, да беларускіх традыцыяў. Таму абавязкова варта спыніцца каля ягонага помніку. Сам помнік быў створаны ў 1898 годзе, знішчаны падчас Другой сусветнай вайны нямецка-фашыстоўскімі захопнікамі. Толькі ўжо пасля вайны на гамбургскім сметніку звалцы быў помнік гэты знойдзены, і на аснове гэтага помніка адноўлены. На сённяшні дзень гэта, можна сказаць, такі цэнтр сацыяльна-культурнага жыцця ў Кракаве. Помнік мае не толькі культурную вартасць, але таксама грамадскую, сацыяльна-грамадскую. Людзі сустракаюцца каля помніка, арганізоўваюць розныя мерапрыемствы і ўвогуле пяшчотна называюць помнік Адаму Міцкевічу Адасем. Сёння мы з вамі паглядзелі толькі маленькую частку ўсіх тых месцаў, якія звязаныя з Беларусю ў Кракаве. Запрашаю ўсіх прыехаць сюды, абавязкова паглядзець на гэтыя ўсе месцы на ўласныя вочы. Іх тут вельмі шмат, можна патраціць цэлыя выходныя, наведваючы кракаўскія музеі ці праходзячы маршрут беларускі Кракаў. Дарэчы, хачу звярнуць вашу увагу, што у аплікацыі у Legend, якая зусім недавно выйшла, гэты маршрут даступны і можна самому нават без маёй дапамогі, без маёй падтрымкі знайсці ўсе гэтыя цудоўныя месцы, пачытаць пра іх, даведацца нешта новае пра нашу гісторыю і пра ўсе тыя месцы ў Кракаве, звязаныя з Беларусю. Зараз гэта для мяне проста такая мая актыўнасць, мой унёсак у пашырэнне беларускасці, беларускай тэмы. Я абсалютна ніколі не зарабіў ні капейкі на гэтых вандроўках. Я стаўлю перад сабой выключна асветніцкую мэту, менавіта дзеля таго, каб беларусы даведваліся пра беларускія месцы ў Кракаве, пра постаці беларускія, іхні жыццёвы лёс у Кракаве. Калі б мне трэба было б назваць мой топ-5, то я б сказаў бы, што гэта калегіум Маюс, гэта друкарня Анчыца, помнік Грунвальдскай бітве, гэта таксама Вавельскі замак. І яшчэ, магчыма, я б назваў бы помнік Тадеушу Рэйтану, які якраз не знаходзіцца на нашым маршруце, але гэта таксама такое выбітнае месца. Я б сказаў, постаць Рэйтана, яна такая вельмі натхняльная і таксама вельмі важная для беларусаў з пункту гледжання нашай гісторыі.